Вітаю, шановні сябры! Сёння у нас 11-я сустрэча. Сёння тэма такая цікавая, тэма блізкая нам. Нашаніўскае адраджэнне і вяртанне Беларусі на мапу Еўропы. Мы будзем падарожнічаць у самы пачатак 20 стагоддзя, мы будзем глядзець, якім чынам развіваўся беларускі нацыянальны рух, беларуская нацыянальная ідэя, і якім чынам яна выйшла на такі ўзровень, што дазволіла стварыць незалежную Беларускую Народную Рэспубліку. Гэты перыяд, ён, у прынцыпе, невялікі па часе, але ён вельмі важны па тых падзеях, па тых постацях і па ўплыве на сучасную Беларусі, на сённяшнюю сітуацыю. З самага пачатку 20 стагоддзя у Беларусі пачаліся тыя працэсы, якія у іншых народах яны адбываліся трошкі раней. У літоўцаў, напрыклад, гэта было з сярэдзіны 19 стагоддзя, у палякаў яшчэ раней, ва ўкраінцаў таксама раней, асабліва на Галічыне, там, дзе быў Андрэй Шаптыцкі. У нас гэта пачалося ў пачатку 20 стагоддзя. Я маю на ўвазе стварэнне нацыі, сучаснай нацыі. Увогуле, у прынцыпе, нацыя, яна ёсць як сучасным стварэннем, так і вельмі даўным адначасова. Нацыя гэта ёсць феномен, адначасова таямніца. В прынцыпе, калі мы будзем сабе даваць вызначэнне, што такое нацыя, што такое беларуская нацыя, то для нас, безумоўна, будзе вельмі вялікае кола пытанняў, на якія мы не здолеем адказаць паўнавартасна. Чаму? Таму што, з аднаго боку, безумоўна, мы як нацыя, як народ, мы ўтварыліся значна раней, чым 20 стагоддзя, чым узнікла наша ніва, чым узнікла Беларуская Народная Рэспубліка. Мы вядзём свой адлік, фактычна нашы продкі, нашы карані з полацкага княства. Безумоўна, у вялікім княстве літоўскім аформілася ўжо беларускасць, беларушчына. Ужо была перакладзена Біблія на беларускую мову, створаны нацыянальны пераклад біблійнага тэксту Францыскам Скарынам, і гэта паскорыла нацытворчыя працэсы. Але завяршэнне вось гэтага працэсу і тое, што называецца сучаснымі нацыямі, сучаснымі супольнасцямі, тое, што вось Эрнест Рэнан ён назваў такім мадэрнай нацыяй, безумоўна, гэта адносіцца да 20 стагоддзя, да пачатку 20 стагоддзя. Калі мы будзем разважаць, што ж такое нацыя, ў прынцыпе, то, безумоўна, мы прыйдзем да такога разумення, што нацыя, яна вельмі шчыльна звязана з Богам. Гэта ёсць нешта тое, што нараджаецца ў сэрцы многіх людзей адначасова, і тое, што ніводзін чалавек да канца не можа вытлумачыць. Гэта ёсць найвялікшая прывязанасць да сваёй зямлі, да сваёй мовы, да сваёй культуры, любоў і любоў ахвярная, дзеля якой людзі гатовы ахвяраваць самым дарагім, што ў іх ёсць, і нават сваім жыццём. І нацыя гэта ёсць таямніца адначасова, гэта як каханне, якое, канешне, можна даць значэнне, але вытлумачыць да канца немагчыма. Таму вось пра гэта мы сёння з вамі пагаворым. На самом пачатку я бы хацеў акрэсліць, што назва Беларусь, пра якую мы ўжо казалі на папярэдніх нашых гутарках, яна існавала задоўга, конечно, до 20 стагоддзя, але менавіта ў 20 стагоддзі яна ахапіла усіх, фактычна ўсіх насельнікаў Беларусі і выйшла на міжнародную арэну. То бок Беларусь, беларусы, гэта сталася такімі імёнамі, назвамі з канкрэтным этнічным і тэрытарыяльным сэнсам. Пачатак беларускага нацыянальнага руху, ён такі вельмі цікавы. Ён фактычна пачаўся за межамі Беларусі. Ну, прынамсі, тыя людзі, якія стаялі вытокаў, яны сталі патрыётамі Беларусі за межамі, уласна, нашага краю. Напрыклад, Антон і Іван Луцкевічы. Это браты, якія паўплывалі так на нацыянальную ідэю, як, можа быць, ніхто у пачатку 20 стагоддзя. Іван Луцкевіч, ён у гэтым годзе, мы будзем азначаць ягоны юбілей, яму 140 год. Ён нарадзіўся 7 чэрвеня 1881 году, нарадзіўся ў Шаўлях, у сённяшняй сучаснай Літве. Таксама і Антон, ён нарадзіўся ў 1884 годзе, таксама быў у Шаўлях, ахрысціўся ў Шаўлях. Пэўны час яны вучыліся ў рыскай гімназіі, пасля ў Менску. І вось у Рызе яны адчулі сябе беларусамі, яны павінны былі выбраць. Таму што былі розныя нацыянальныя групы вучняў. Увогуле навучанне вялося са шматлікімі такімі вучнямі з іншых нацыянальнасцяў, з латышамі, з літоўцамі, палякамі, немцамі. І вось узнікалі канфлікты, узнікалі нейкія супольныя, аб'яднаўчыя гульні такія. Яны паўсталі перад выбарам.
да якой супольнасці далучыцца. Палякі іх запрашалі да сябе, літоўцы да сябе, і такім чынам яны зразумелі, што не палякі і не літоўцы. Вось на дзіцячым узроўні яны зразумелі, што яны асобныя ад палякаў і літоўцаў, ну, безумоўна, ад немцаў і латышоў яшчэ далей, ну і безумоўна яны далёкія былі ад рускіх. Не уважалі яны сябе і габрэямі. І такім чынам вось у іх на дзіцячым узроўні выкарысталася вось гэта беларуская свядомасць. Свядомасць беларусаў таго, што яны асобныя ад усіх, і яны самастойныя, і гэта, як пазней успамінаў Антон Луцкевіч, гэта прынясло ім такую вялікую радасць, што яны асобныя, што яны ёсць беларусамі. У Менску таксама яны сутыкнуліся з такім, пазнаёміліся з вядомым археолагам Генрыхам Татурам і Карусём Каганцом, паэтам, сынам паўстанца 1863 года, які нарадзіўся ў Табольску, у Расіі, у Сібіры. І вось гэты Генрых Татур і Карусь Каганец, яны ўжо на той момант яны вызнавалі сябе беларусамі, яны пранеслі гэта з паўстання 1863 года. Яны у Менскай гімназіі пазнаёміліся з маладымі Луцкевічамі і перадалі ім ужо дарослую беларускасць, калі можна так сказаць. Дарослая беларускасць — это, у сэнсе, нацыянальная свядомасць у тым разуменні, як мы разумеем сёння фактычна. Таму што Іван Луцкевіч, ён нават абраў тую самую прафесію. Археолог, нумізмат, гісторык, як і Генрых Татур. Ён вельмі захапіўся новай гісторыяй, старажытнай гісторыяй нашага краю. Антон Луцкевіч таксама, ён быў трошкі меншы, маладзейшы, але таксама быў захоплены гэтай ідэяй. І вось гэтыя два браты Луцкевічы, яны пачалі думаць, якім жа чынам адрадзіць Беларусь. Ну, таму што яны лічылі, што сапраўды няма дзяржаўнасці, няма мовы ва ўрадзе, няма мовы ў школах, няма нідзе. Ну і ў гэтым сэнсе для іх была вельмі вялікая такая задача. Цікавы момант, зноў жа я звярнуся да такой таямніцы нацыянальнай свядомасці, што Луцкевічаў было 5 ўвогуле. Але нацыянальна свядомымі беларусамі сталіся толькі 2. Яшчэ больш цікавай гісторыяй была гісторыя Вацлава Івановскага. Чалавека, які заснаваў першае беларускае выдавецкае таварыства, які заснаваў першае ўвогуле культурнае таварыства, першую беларускую партыю. Чалавек, які ўсё жыццё прафесійна займаўся хіміяй, але у вольны ад асноўнай працы час займаўся беларускім нацыянальным адраджэннем. Наш суайчыннік знакаміты, ён нарадзіўся у сям'і Леанарда Івановскага у фальварку Лябёдка на Літчыне. Быў фактычна адзіным беларусам у шматлюднай сям'і. Ягоны старэйшы брат Ежы, ён акрэсліў сябе як паляка. Ягоны малодшы брат Станіслаў таксама быў палякам. Яшчэ адзін малодшы брат Тадэвуш, ён быў літоўцам, Тадас Іванаускас. І вось гэтыя людзі маладыя, калі назбіраліся за адным сталом, яны мелі такую цікавую размову. Яны гутарылі пра розныя нацыі, пра тое, што вось Вялікае княства Літоўскае дало пачатак розным нацыянальным свядомасцям. І шляхта яна з аднаго боку яна была ліцвінскай, а з іншага боку ліцвінства як такое, як старажытны варыянт свядомасці надыходзіла. І таму кожны павінен быў выбраць новую нацыянальнасць. Ну і вельмі цікавы момант, што гэтыя маладыя людзі, івановскія, яны мелі аднаго тату, адну маму, але былі людзьмі розных нацыянальнасцяў. То бок гэта быў іхны выбар, уласны выбар. І не толькі яны, гэта было ў шэрагу сем'яў. Гэта было тады такі момант, калі сапраўды свядомасць Вялікае княства Літоўскае, ліцвінская свядомасць, яна распадалася. Былі ўжо літоўцы сучасныя, былі сучасныя беларусы. І ў гэтым сэнсе вось і літоўцы і беларусы прэтэндавалі на спадчыну Вялікае княства Літоўскае, якая ў прынцыпе з'яўляецца агульнай спадчынай абодвух народаў. Дык вось, гэтыя маладыя людзі, якія адчулі сябе беларусамі, якіх у сэрцы нарадзілася вось эта вялікая самаахвярная любоў да краю, да краіны, да назвы Беларус, да саміх беларусаў, яны паступілі навучацца ў Санкт-Петербург, сталіцу Расійскай імперіі. Чаму Петербург? Таму што у Беларусі ўжо з 1864 года не было ніводнай вышэйшай навучальнай установы. Царызм зачыніў усе ВНУ з тым, каб фактычна пазбавіць край уласнай эліты. Віленскі універсітэт быў зачынены яшчэ раней, у 1832 годзе, а Горы-Горацкая сельскагаспадарчая акадэмія пасля таго, як студэнты ўзялі ўдзел у паўстанні Каліноўская, была зачынена ў 1864 годзе. Такім чынам заставаўся вельмі вузкі выбар
навучацца або ў Петербургу, дзе былі самыя прэстыжныя ВНУ імперіі, альбо выязджаць за мяжу імперіі самой. Быў яшчэ Варшаўскі універсітэт, але Варшаўскі універсітэт яго імкнуліся русіфікаваць, і гэта было вельмі такім не зусім прэстыжным месцам для навучання. І вось яны прыязджаюць у Петербург, і ў 1902 годзе яны, маецца на ўвазе Іван Антон Луцкевіч, Вацлаў Іваноўскі, пазнаёміліся. Яны фактычна аднагодкі. Вацлаў Іваноўскі нарадзіўся ў 1880 годзе, Іван Луцкевіч у 81-м, Антон у 84-м годзе. Яны засноўваюць круг беларускай народнай прасветы і культуры. Мэта адна – пачаць выданне беларускіх кніжак. Адразу яны сутыкнуліся з пытаннем, на якой графікай выдаваць. Ці лацінкай, ці кірыліцай. Таму што на той момант беларускі друк лацінкай быў увогуле забаронены, а кірыліцай фактычна не было такой традыцыі сучаснай беларускай, і кірыліцы такой не было. Таму што ўсё кнігадрукаванне беларускае 19 стагоддзя карысталася выключна лацінкай. Яны вырашаюць гэта пытанне вельмі аб'ектыўна. Яны друкуюць абодвума шрыфтамі. Выходзіць калядная пісанка, выходзіць велікодная пісанка. Гэта такія зборнікі апавяданняў на каляды, на Вялікдзень, дзе акрэслівалася розныя такія аспекты беларускай літаратуры. Гэты круг беларускай народнай прасветы, ён праіснаваў не так доўга, 10-1 год, і у тым жа 1902 годзе яны выдаюць першую газету «Свабода». Вельмі цікавы момант, што газета «Свабода» яна так і не пабачыла свету, не захавалася ніводнага асобніка. Рэч у тым, што па сведчаннях і па ўспамінах было вельмі шмат асобнікаў гэтай газеты, але бацька Вацлава Іваноўска, Леанард Іваноўскі, спалохаўшыся і убачыўшы, чым займаецца ягоны сын, ён проста знішчыў гэты наклад. Таму што друкавалі, хутчэй за ўсё, у Лябёдцы, там жа быў гектограф. Пасля такой першай палітычнай няўдачы пачаўся такі час выбару паміж палітыкай і культурай. Там мы так умоўна гэта называем палітыкай і культура. Чым жа займацца? Альбо ствараць палітычную партыю і рыхтаваць рэвалюцыю, таму што рэвалюцыйная сітуацыя ў расійскай імперіі наспявала тады, і хутка выбухнула рэвалюцыя 1905 году. Альбо займацца культурай, выдаваць кніжкі, буквары, рыхтаваць інтэлігентныя, інтэлектуальныя кадры для будучага змагання за вольную незалежную Беларусь. І вось тут дарогі Луцкевічаў і Іваноўскай разышліся. Браты Луцкевічы на самом пачатку яны выступалі за палітычную дзейнасць. Цалкам падтрымалі стварэнне беларускай рэвалюцыйнай грамады, пасля беларускай сацыялістычнай грамады. А Вацлаў Іваноўскі ў сваёй адозведы інтэлігенцыі, ён звярнуўся да таго, што патрэбна сур'ёзна папрацаваць над беларускай мовай, граматыкай, букваром, патрэбна беларускія школы стварыць, патрэбна зрабіць так, каб беларускімі інтэлігентамі было быць прэстыжна, і ў гэтым сэнсе для яго вельмі важна была наяўнасць і з'яўленне беларускай літаратуры, перш чаргу мастацкай літаратуры. Ён лічыў, што заняткі палітыкай і актыўнае ўключэнне ў рэвалюцыйную дзейнасць яны будуць перашкаджаць культурніцкай працы. Як развівалася сітуацыя? Іван Луцкевіч апынуўся ў турме ў Петербургу ў Крыстах знакамітых. Ён там праседзеў 1,5 гады, зарабіў сухоты. Пазней павінен быў быць на нелегальным становішчы. На нелегальнае становішча таксама перайшоў ягоны брат Антон. Гэта рэвалюцыйная дзейнасць, з аднаго боку, яна прынесла нейкі такі плён, што беларусы заявілі пра сябе як пра палітычную нацыю, як пра народ з палітычнымі правамі. А з іншага боку, было відавочна, што вельмі малыя сілы, каб праводзіць такую рэгулярную і шырокамаштабную дзейнасць. У 1905 годзе пачалася рэвалюцыя па ўсёй расійскай імперіі. Былі расстрэлы, быў Курлоўскі расстрэл, напрыклад, у Менску, у кастрычніку 1905 году. Была вельмі сур'ёзнае супрацьстаянне грамадства і ўраду. Была ўсеагульная забастоўка, у якой, дарэчы, таксама бралі ўдзел і браты Луцкевічы. Была вельмі шырокая хваля сялянскіх выступленняў. І гэта скаланула ўсю імперію і прымусіла царызм расійскі адказаць на гэта лібералізацыяй заканадаўства. Таму што відавочна, што цар Мікалай II, ён разумеў, не лібералізуй, не пайдзі на саступкі, то будзе цяжка ўтрымаць уладу ў прынцыпе. І лібералізацыя гэта заканадаўства, яна прывяла да таго, што стала магчымым выдаваць незалежную беларускую газету, прэсу, і стала магчыма легальна друкаваць на беларускай мове
кірыліцай і лацінкай. І вось гэтымі, канешне, момантамі скарысталіся браты Луцкевічы, скарыстаўся Вацлаў Івановскі. І можна сказаць, што ў 1906 годзе яны ўжо сышліся да аднаго, што час займацца культурай. Ну, тым больш, што лёс вось гэтай першай беларускай газеты «Наша доля» пра гэта сведчыў. Першая беларуская газета з 7 нумароў, 6 было канфіскавана, газета рэвалюцыйная, газета, дзе друкаваліся Якуб Колас і цётка Лаіза Пашкевіч, але разам з тым вось рэдакцыйныя матэрыялы былі вельмі моцна антыўрадавыя, рэвалюцыйныя, таму газету проста канфіскоўвалі. І ўрэшце-рэшт яна вымушана была спыніць сваё існаванне. Другая беларуская газета, але разам з тым першая беларуская газета з рысункамі «Наша Ніва», яна, канешне, узяла іншую тактыку. Гэта тактыка палягала ў тым, каб спакойна і паважна фармаваць асноўныя пастулаты беларускай нацыянальнай ідэі. Каб акрэсліць правы беларускай мовы, яе гісторыю, каб расказаць беларусам пра гістарычны шлях Беларусі, беларускага народу, каб падрыхтаваць праграму рэформаў у грамадзянскай сферы і ў эканамічнай сферы, каб падрыхтаваць беларускую інтэлігенцыю, стварыць сетку карэспандэнтаў нашай Нівы. І вось гэтым і заняліся браты Луцкевічы і Александр Уласаў. Александр Уласаў, дарэчы, вось ён стаў другім рэдактарам-выдаўцом газеты. Ён быў чалавекам напалову рускім, з паходжання, і таму не выклікаў ніякіх падазрэнняў ва ўладаў. Таму, канешне, браты Луцкевічы яго запрасілі на рэдактарства газеты. Чалавек быў рускі, але беларускі патрыёт. Ну, што ў нашай гісторыі 20 стагоддзя будзе не рэдкасцю. Вось Александр Уласаў становіцца рэдактарам-выдаўцом газеты. У газеце працуе Антон Луцкевіч і паступова набіраецца склад рэдакцыі. Ужо ў 1907 годзе прыходзіць Янка Купала, друкуе свой верш «Касцу». Першы верш прысвечаны паўстанню 1863 году. Пазней далучаецца Якуб Колас, прыходзіць Вацлаў Ластоўскі, знакаміты гісторык, Ядвіг Інша становіцца памочнікам рэдактара газеты і сакратаром рэдакцыі. І вось як Якуб Колас узгадвае пра тое, што на самым пачатку ён пачаў пісаць вершы па-расейску. А ён вучыўся ў нясвіцкай настаўніцкай семінарыі, якая створана для таго, каб падрыхтоўваць расейскіх настаўнікаў для расейскіх школаў. Пры тым, што і настаўнікі, і вучні яны былі беларусамі з паходжання. Ён там зрусіфікаваўся і пачаў пісаць вершы па-расейску. Аднак, сутыкнуўшыся аднойчы з рэдактарам-выдаўцом нашай Нівы Александрам Уласавым, ён змяніў свой пункт погляду. Відавочна, што Александр Уласаў адкрыў яму прыгажосць і энергію беларускай мовы і паказаў, наколькі беларускай мовай ён валодае лепш, чым расейскай. І Якуб Колас перастаў пісаць па-расейску, перайшоў на беларускую мову. З Янкам Купалам была падобная сітуацыя, толькі там польская мова. Ён шляхціц з каталіцкай сям'і, у адрозненне ад Якуба Коласа, які быў з праваслаўнай сям'і. І вось гэты каталіцкі шляхціц ён пачынае пісаць па-польску. Піша шэраг санетаў, піша значную колькасць вершаў на польскай мове, але сустракаецца з братамі Луцкевічамі і Уладзімірам Самойлам. Уладзімір Самойла вельмі моцна на яго паўплываў. Гэта быў сын дырэктара Менскай гімназіі, вельмі адукаваны чалавек, літаратурны крытык. Вось Уладзімір Самойла і браты Луцкевічы ў Менску, сустрэўшы яго, кажуць, што вельмі складана будзе яму прабіцца як польскаму паэту, тому што польская літаратура ёсць вельмі шмат і патрэбна ведаць польскую мову як родную, а родная мова для яго ўсё ж не польская. Янка Купала абсалютна з гэтым згадзіўся. І як ён пісаў пазней свайму біёграфу Льву Кляйнбарту, ўсё маё польскае пісанне пайшло на смарку. Ён адразу ўжо з 1905 года піша верш «Мужик», публікуюць яго ў газеце «Северо-западны край». Вось якраз Уладзімір Самойла гэтаму спрыяў. І пазней яго запрашаюць у нашу Ніву на працу, нашай Ніве. У нашай Ніве ён папраўляў вершы, як ён сам пісаў, і друкаваў свае ўласныя творы. Ну, таксама ён працаваў у бібліятэцы «Знання» пад кіраўніцтвам Барыса Даніловіча, знакамітага віленскага бібліятэкара, прагрэсіста такога. Янка Купала з'яўляецца адным сімвалам нашай Нівы. Пазней ён стане рэдактарам нашай Нівы. Таму, канешне, хацелася б трошкі больш спыніцца на ягонай кар'еры такой нашай нівскай. У першую чаргу ён піша вершы, якія прысвечаны беларускай мове. Ён адказвае на закіды тых выданняў, а іх было немала, якія кажуць, што беларуская моўная газета гэта нонсенс, што беларускай мовы як такой не існуе, што беларусаў не існуе, што ёсць ці рускія, ці палякі. Ён піша верш ворагам беларушчыны. Чаго вы хочаце, панове, які вас выклікаў прымус забіць трывогу аб той мове,
якое зваўся беларус. Чаму вам дзікая яго мова? Паверце, ваша ён не ўкраў, сваё ён толькі ўспомніў слова, з якім радзіўся, падрастаў. І вельмі важны момант, што Купала акрэслівае увесь гэты шлях, што пакуль не было беларускай газеты, пакуль не было беларускага руху, то ўсе гэтыя людзі, якія былі з аднаго боку на польскіх пазіцыях, з іншага боку на расійскіх пазіцыях, яны абсалютна не заўважалі беларусаў. Але як толькі беларускі рух з'явіўся, яны пачалі вельмі вялікую кампанію, каб гэты рух задушыць, каб гэты рух знішчыць. Цяпер і вы загаманілі, з апекай выйшлі як з зямлі. А што ж дагэтуль вы рабілі? А дзе ж дагэтуль вы былі? Яскравая, энергічная, простая паэзія беларуская, яна прыцягвала вялікую колькасць чытачоў нашай Нівы. І разам з тым гэта паэзія аптымістычная. Як бы там не казалі пра Купалу, ягоныя вершы, што ягоны плач пра нашу старонку і матывы Францішка Багушевіча пра тое, што беднасць, пра тое, што вельмі складаная сітуацыя, што мужык беларускі, ён забіты і ён з'яўляецца ахвярай ва ўсіх сэнсах. Нягледзячы на гэта, Купала вершы заканчваў аптымістычна. К свабодзе, роўнасці і званню мы працярэвім сабе след, і будзе ўнукаў панавання там, дзе сягоння плача дзед. Вось так вось заканчваецца верш ворагам беларушчыны, што нягледзячы на ўсе падкопы, Беларусь яна уваскрэсне. Чаму так? Таму што менавіта сам ягоны псеўданім Купала, Іван Купала, ён перакладаецца з царкоўнаславянскай мовы як Ян Хрысціцель. Ян Хрысціцель — это біблійны прарок, які прыйшоў перад Ісусам Христом, які прапаведаваў у Юдэі, на Ярдане хрысціў мноства народу, які казаў пра прыход Месіі. Ён казаў: пакайцеся і прынясіце дастойны плод пакаяння. Ён быў у час рымскай акупацыі Ізраіля, і ён не быў сам месіем, але ён папярэднічаў месію, папярэднічаў прыходу Ісуса Христа. Вось менавіта такі псеўданім сабе ўзяў Янка Купала. І стане зразумела, для чаго ён гэта ўзяў. Таму што ён будзіў народ, будзіў інтэлігенцыю, разумеючы, што хутка настане вызначальны час. Вызначальны час, калі альбо Беларусь з'явіцца на мапе Еўропы, альбо Беларусь не з'явіцца на мапе Еўропы. Пара ў рукі браць паходні, ісці ў ноч, свет рассвятляць, бо што не возьмеце сягоння, таго і заўтра вам не ўзяць. Ён пісаў вершы прарок у 1912 годзе. Асноўная яго матыва была забраны край, што край забраны, народ павінен яго адваяваць. Не загаснуць зоркі ў небе, пакуль неба будзе. Не загіне край забраны, покі жывы людзі. Вось гэты матыў такі забранага краю і адраджэння забранага краю ёсць ключавым у паэзіі Купалы. Янка Купала перажываў некалькі творчых крызісаў. Ён навучаўся ў Пецярбургу. У Пецярбургу ён быў вельмі блізка сышоўся з прафесарам Браніславам Іпімах-Шыпілам. Гэта біблііст беларускі, які ведаў добрагрэцкую мову, які ведаў іўрыт, які выкладаў у імператарскай санкт-пецярбургскай каталіцкай духоўнай акадэміі, быў чалавекам, які меў велізарнейшую бібліятэку і абсалютную вялікую колькасць гэтых біблійных кніг. Маецца на ўвазе каментароў да Бібліі, тлумачэнняў Бібліі, гісторыяў біблійных, знаёмства з Епімах-Шыпілам. Ён жыў у Епімах-Шыпілы, некалькі гадоў жыў з 1909 до 1913 году. Вось гэта напоўніла паэзію Купалы біблійнымі матывамі, і гэта стварыла з яе сапраўды прафетычны змест. Такі моцны змест, які проста немагчыма фактычна спакойна чытаць. Это адразу напаўняешся гонарам за свой народ з аднаго боку, а з іншага боку вераю тое, што ўсё скончыцца добра і Беларусь паўстане, Беларусь уваскрэсне. А вось это Янка Купала. Якуб Колас вельмі цікавая асоба таксама. Ён нарадзіўся, як і Янка Купала, ў 1882 годзе. І ён удзельнічаў у нелегальнай дзейнасці. Яшчэ ён удзельнічаў у стварэнні Беларускага настаўніцкага саюзу ў 1906 годзе. За гэта 3 гады сядзеў у Менскім астрогу, сучасная Валадарка. І вось Якуб Колас, ён пачынае пісаць паэму «Новая зямля» і публікаваць яе ў нашай Ніве. Таксама паэма такая прафетычная, кажа, новая зямля, новы Иерусалім, новая зямля, новая краіна, новая Беларусь. Вось гэта тое, пра што ён казаў. І ў гэтым сэнсе мой родны кут, як ты мне мілы, забыць сабе не маю сілы, вось гэта мае значэнне таго, што сапраўды вось гэты родны кут, ён стане вольным, ён стане свабодным. Максім Богданович, трошкі маладзейшы. У гэтым годзе мы адзначаем яго 130-годдзе. Максім Богданович, ён вывучыў беларускую мову з нашай Нівы.
І Антон Луцкевич, тэатральны, літаратурны і ўвогуле культурны крытык, які апісваў беларускую культуру, ён пісаў пра Максіма Богдановича, паэт чыстай красы. І вось да паэт чыстай красы ён звяртаецца да нашай нівы, перамяняе цалкам сваё жыццё. Атрымаўшы некалькі нумароў нашай нівы, ён становіцца беларускім паэтам і беларускім класікам беларускай літаратуры, зоркай беларускай паэзіі. Пра яго Владзімір Караткевіч пісаў: «Ты сказаў нам, унукі з Карыны, дзе ваш гонар, моц і краса ёсць і ў вас, як і ў іншых святыня. Не давайце святыні псам. Не давайце з яе глуміцца, бо праспіць яна вечную зару, бо святы ім зумруць заімгліцца ў пярсцёнку тваім Беларусь». Вось для Владзіміра Караткевіча, які пазней трошкі прыйшоў у нашу літаратуру, ўжо ў іншую эпоху, Максім Богданович быў такім сімвалам. Можна казаць і пра іншых нашаніўцаў, але павінны мы далей трошкі ісці. Гісторык Вацлаў Ластоўскі. Першая гісторыя Беларусі была апублікавана менавіта на нашай ніве, на старонках нашай нівы, пасля выйшла асобнай кніжкай. Вацлаў Ластоўскі першым сфармуляваў ідэю незалежнай Беларусі. Ён быў чалавекам найшырокага кругагляду, адначасова, што ён не меў фармальнай адукацыі, але самаадукацыю ён дасягнуў найвышэйшых ступеняў у тагачасным беларускім руху. Ён інтэлектуал сапраўды. І да сённяшняга часу ў менскіх кнігарнях ляжыць ягонае фундаментальнейшае выданне «Гісторыя беларускай крыўскай кнігі». Гэта вялізны том, дзе Вацлаў Ластоўскі апісвае тое, якім чынам развівалася кніжная культура Беларусі. І Вацлаў Ластоўскі ў 1910 годзе ён зноў кажа пра тое, што залаты век Беларусі — гэта 16 стагоддзе. Залаты век Беларусі звязаны з эпохай рэфармацыі, з Францыскам Скарыным, з перакладамі Бібліі. І зноў жа як быццам злучаецца вось гэта тая старая Беларусь і новая Беларусь. Вялікае княства літоўскае з сучаснай нашаніўскай адраджэнскай парой. Вось это ўсё дзякуючы Вацлаву Ластоўскаму. Максім Гарэцкі прыходзіць у літаратуру. Фактычна пра яго кажуць, што гэта такі вось класік беларускай прозы. Вельмі глыбокая яго проза, вось «Две душы», там, дзе ён раскрывае сутнасць беларускай ідэі і беларускага руху, там, дзе ён сапраўды глыбока праводзіць анатомію беларускага нацыянальнага адраджэння. І разам з тым ён аналізуе яго, паказваючы найвышэйшую такую мастацкую прозу. Ягоныя апавяданні на імперыялістычнай вайне, «Рускі», ягоныя раманы пазнейшыя і ягоная, канешне, першая гісторыя беларускай літаратуры. Максім Гарэцкі стварыў першую гісторыю беларускай літаратуры. Вось гэта тое, што ён даў Беларусі, і тое, што ён зноў жа паказаў. Ён паказвае там, што трэба з кірылітураўскай, з Ефрасіні Полацкай, з Францыска Скарыну. Гэта ўсё беларуская літаратура. Княгіня Магдалена Радзівіл. Чалавек, дзякуючы якому, в прынцыпе, і існавала наша ніва, беларускае выдавецкае таварыства, беларускі рух у другой палове 10-х гадоў 20 стагоддзя. Гэта чалавек, які ахвяраваў вялікія сумы грошай для таго, каб беларускі рух існаваў, каб беларускія выданні выходзілі. Вельмі цікавы момант. У 1913 годзе засноўваецца беларускае выдавецкае таварыства. Кіраўніком яго становіцца Вацлаў Івановскі, а ягоным намеснікам Янка Купала. Грошы дала Магдалена Радзівіл. І вось у статуце гэта таварыства, у самім ужо устаўных дакументах запісана, што адной з галоўных мэтаў, а можа быць, я ўжо не памятаю дакладна, можа быць, і галоўнай мэтай гэта выдавецкае таварыства з'яўляецца пераклад святога пісання на беларускую мову, пераклад усіх кніжак старога і новага запавету. Это 1913 год. Пытанне ставіцца, таму што беларускі нацыянальны рух, ён мае усе свае атрыбуты фактычна, апроч нацыянальнай царквы. І вось пра нацыянальную царкву піша наша ніва. Ёсць некалькі публікацыяў «Нашы цэннасці». Вось быў такі артыкул рэдакцыйны ў 1913 годзе, дзе наша ніва ставіць выразна пытанне пра тое, што маральныя каштоўнасці нацыі можа вартаваць і можа іх захоўваць у складаныя часы толькі нацыянальная царква. Бо царква аб'ядноўвае ўсіх людзей. Яна аб'ядноўвае ад селяніна да прафесара. Яна аб'ядноўвае ад банкіра да рабочага. Царква нацыянальная, царква, дзе гучыць беларуская мова, царква, дзе гучыць Слова Божае пра тое, што свабода гэта ёсць каштоўнасцю. Менавіта вось гэта нацыянальная царква, гэтай нацыянальнай царквы не хапала беларусам на той момант. І вельмі цікавы момант, што за год да гэтай абвесткі у нашай ніве пра пераклад Бібліі на беларускую мову і пра яго патрэбу
малады баптыст, будучы пастар Лукаш Дзекуцьмалей, ён пачынае пераклад Евангелія паводле Марка на беларускую мову. Пазней разам з Антонам Луцкевічам яны давяршаць гэты пераклад у тым сэнсе, што выдадуць новы запавет і псальмы ў 1931 годзе. Вось гэта ўсё сыходзіцца. У 1913 годзе пачынае выдавацца беларуская каталіцкая газета «Беларус». Антон Бышкоўскі, яе выдавец. У каталіцкім асяроддзі, у асяроддзі каталіцкай царквы пачынаецца беларускае адраджэнне таксама. Семінарысты ў Пецярбургу і навучэнцы Пецярбургскай акадэміі, там, дзе выкладае Апімах Шыпіла, яны ствараюць свой уласны беларускі гурток. У гэты гурток уваходзяць будучыя ксяндзы, на той момант клерыкі, Вінцэнт Гадлеўскі, Фабіян Абрантовіч, Пётр Татарыновіч, Андрэй Астрамовіч, Казімір Стэповіч і іншая цэлая пляяда такіх людзей, якія пазней стварылі вось такі каталіцкі беларускі рух, а пазней беларускую хрысціянскую дэмакратыю. Вось утвараецца, беларускі рух пашыраецца. В Пецярбургу на той момант ствараецца беларускі літаратурна-навуковы гурток. Гэты гурток узначальвае Браніслаў Тарашкевіч, студэнт гісторыка-філалагічнага факультэта. І вельмі цікавы момант. У 1912 годзе у Пецярбургу адначасова навучаюцца каталіцкія клерыкі, Вінцэнт Гадлеўскі і усе тыя, якіх я пералічыў. Навучаецца Янка Купала, Браніслаў Тарашкевіч. Там знаходзіцца Вацлаў Івановскі, выдавецкая суполка «Загляне сонца і ў нашага конца». Там навучаецца на біблейскіх курсах Івана Праханова Лукаш Дзекуцьмалей. І ўсе гэтыя людзі фактычна яны гуртуюцца вакол тых ці іншых беларускіх ініцыятыў. І ў Пецярбургу ставіцца паўлінка Янкі Купалы. З'яўляецца вось гэта беларуская прафесійная сцэна. Нельга не сказаць пра беларускі тэатр. У 1911 годзе быў створаны віленскі музычна-драматычны гурток на чале з Алесем Бурбісам. Алесь Бурбіс – это такі беларускі рэвалюцыянер, але ён стаў акторам, ён стаў чалавекам, які ладзіў беларускія вечарыны і чалавекам, які вельмі моцна заслужыўся для таго, каб многія п'есы, якія былі напісаны ў тыя часы, яны былі пастаўлены на сцэне. У 1913 годзе ствараецца беларускі вандроўны тэатр Ігната Буйніцкага. Ігнат Буйніцкі ўвогуле унікальны чалавек, ён каморнік, ён землямер, і ён прадае ўсю сваю маёмасць, усе свае грошы укладае ў стварэнню рыштунку для вандроўнага тэатру. Гэты тэатр ён аб'язджае фактычна ўсю Беларусь, больш за 600 розных пастановаў. І гэты тэатр знаёміць з беларускай культурай жыхароў усіх беларускіх гарадоў, мноства беларускіх мястэчак і нават вёсак. У гэты час засноўваецца беларускае мастацтва. Гэта Язэп Драздовіч, беларуская музыка. Людамір Рагоўскі піша музыку для гімна Янкі Купала «А хто там ідзе?» у агромністай такой грамадзе. Вось гэта пачынаецца выконвацца. Ствараецца асновай беларускай нацыянальнай культуры, фактычна ва ўсіх галінах. І, што вельмі важна, без перапынку выходзяць беларускія газеты і беларускія кнігі. Так, напрыклад, выдавецкае таварыства «Загляне сонца і ў нашага конца» у 1906-1914 годах яна выдала 38 кніжак агульным накладам каля 100 000 асобнікаў. Фактычна выходзіла даволі такая вялікая колькасць, больш за 6 кніжак на год. Янка Купала выдаў толькі 3 зборнікі. Утвараецца вялікая плынь беларускага нацыянальнага руху. Аднак у 1914 годзе пачынаецца Першая сусветная вайна. Расія ваюе з немцамі і уводзіцца ваенная цэнзура, ваеннае становішча на тэрыторыі Беларусі. Усе беларускія арганізацыі забараняюцца, апроч адной – беларускае таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Наша нівы выходзіць з белымі плямамі, уводзіцца строгая цэнзура, і таму беларускі рух апынуўся ў вельмі складаным становішчы. У 1915 годзе немцы наступаюць на ўсход, і Беларусь апынулася падзеленай па лініі Дзвінск, Паставы, Баранавіч і Пінск. Вільня на нямецкім баку, Менск на расійскім баку. Немцы, прыйшоўшы на тэрыторыю Беларусі, убачылі, што тут вельмі мала рускіх. Таму што Расія, калі адступала, яна фактычна прымушала праваслаўнае насельніцтва, праваслаўных святароў пакідаць гэту тэрыторыю. Утварылася велізарная маса беларускіх бежанцаў, уцекачоў, каля 1,5 мільёна. Немцы, убачыўшы гэту сітуацыю, яны ідуць на вельмі цікавы крок. Яны прызнаюць беларускую мову афіцыйнай. Беларуская мова пачынае выкарыстоўвацца ў справодстве, нават у пашпартах, якія выдавалі немцы, была старонка на беларускай мове. Немцы дазваляюць легальна ствараць беларускія школы, дазволілі стварыць беларускую настаўніцкую семінарыю ў Свіслачы.
дзейнічаюць беларускія арганізацыі у той час, калі на расійскім баку фактычна ўсё забаронена, дзейнічае толькі беларускае таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Беларуская інтэлігенцыя апынулася па абодва бакі фронту. Вацлаў Іваноўскі ён апынуўся на расійскім баку, браты Луцкевічы на нямецкім баку. То бок Іваноўскі ў Менску, у Вільні браты Луцкевічы. Янка Купала і Якуб Колас яны былі на расійскім баку, а, напрыклад, Лукаш Дзекуцьмалей ён быў на баку нямецкім. На нямецкім баку ж быў Вацлаў Ластоўскі. І такім чынам утвараецца беларускі нацыянальны камітэт у Вільні спачатку, а у 1917 годзе утвараецца такі ж камітэт і ў Менску. Чаму ў Менску быў створаны камітэт? Таму што ў лютым 1917 году у расійскай імперіі адбываецца рэвалюцыя. Імперія перастала існаваць. Фактычна расійскі царызм ён збанкрутаваў, і ў канцы лютага, пачатку сакавіка утвараюцца новыя органы ўлады. У Расіі утвараецца часовы ўрад, а у Беларусі утвараецца беларускі нацыянальны камітэт на чале з Раманам Скірмантам. Вядомы абшарнік, які перайшоў на беларускія пазіцыі, і менавіта ён з краёвых пазіцыяў ён стаў беларускім нацыянальным дзеячом. Ён прадстаўляў Беларусь перад новымі дэмакратычнымі расійскімі ўладамі. Ён паехаў у Петраград на сустрэчу з кіраўніцтвам часовага ўраду. У Петраградзе яму сказалі вельмі простую рэч, што Расія гэта не этнаграфічны музей, што мы не будзем ствараць нацыянальных рагатак і што ніякае пытанне пра аўтаномію Беларусі быць не можа. Нагадаю, што ў расійскай імперіі, нягледзячы на тое, што беларускія адраджэнцы пастаянна ставілі пытанне пра нацыянальна-культурную аўтаномію Беларусі, расійскі ўрад не ішоў на гэта. Было проста 6 губерняў і ўсё. Калі ставілі пытанне перад часовым урадам, таксама часовы ўрад ён адмовіўся нейкім чынам весці перамовы пра стварэнне ці наданне Беларусі нацыянальна-культурнай аўтаноміі. З гэтага гледзяшча паўсталі вось дзве канцэпцыі адраджэння беларускай дзяржаўнасці. Першая канцэпцыя гэта была віленская канцэпцыя, гэта адраджэнне Вялікае княства літоўскае супольна з літоўцамі, а пазней ужо вырашыць тое, што будзе, як будуць жыць гэтыя два народы. Таму што літоўцы лічыліся самым блізкім нам народам, бо яны доўгія стагоддзі разам з намі утваралі Вялікае княства літоўскае. І другая канцэпцыя аўтаномія ў складзе Расіі, дэмакратычнай Расіі, самой Беларусі ці Беларусі разам з Літвой. Ну, ужо ў 1917 годзе стала зразумела, што не адраджэнне Вялікае княства літоўскае, таму што літоўцы абвясцілі сваю дзяржаву, ні аўтаномія ў складзе Расіі, гэта ні адна з гэтых канцэпцыяў не працуе. І заставалася трэцяя канцэпцыя, яна натуральна выйшла на гістарычную авансцэну. Гэта абвяшчэнне незалежнай беларускай нацыянальнай дзяржавы. Для нашых адраджэнцаў было вельмі важна той момант, каб гэта была легальная, легітымная дзяржаўнасць, каб гэту дзяржаву абвясціў сам народ. У Расіі, напрыклад, ішоў працэс выбараў ва ўстаноўчы сход, які бы вырашыў пытанне пра дзяржаўнае ўладкаванне Расіі. Такія сходы адбываліся і ў іншых народаў. У Беларусі таксама было прынята рашэнне склікаць усебеларускі народны кангрэс. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі ў Расіі, кастрычніцкага перавароту, ён сабраўся ў Менску. Ну, савецкія ўлады, нягледзячы на тое, што яны дэкларавалі права кожнага народу на самавызначэнне, у рэальнасці яны вельмі і вельмі такую цікавую палітыку яны вялі. Фактычна права на самавызначэнне абвяшчалася для тых народаў, якія прызнаюць савецкую ўладу, якія стануць савецкімі. Калі ж яны не стануць савецкімі, то і права на самавызначэнне іх ставіцца пад пытаннем. Так вось у такіх умовах у снежні 1917 году у Менску адкрываецца усебеларускі з'езд, першы ўсебеларускі з'езд. Ключавая, лёсавызначальная падзея для нашай краіны. Хочацца сказаць, што было 1872 дэлегаты, 1167 з правам вырашальнага голасу. Большасць гэтых дэлегатаў, 761, гэта былі былыя вайскоўцы. Гэта беларусы, якія ваявалі на фронтах Першай сусветнай вайны. Гэта беларусы, якія былі ў расійскім войску, якія ваявалі за чужыя інтарэсы, якія бачылі смерць сваіх таварышаў, землякоў у вайне Расіі з немцамі. Для гэтых людзей было асабіста важна ўтварэнне беларускай нацыянальнай дзяржаўнасці у той ці іншай форме. На з'ездзе быў зняты нацыянальны чырвона-белы сцяг. На той момант аўтарам яго быў Клаўдзіюш Дуждушэўскі. На з'ездзе была агучана праграма таго, што будзе з'езд рухацца да стварэння ці то аўтаноміі, ці то у іншай форме дзяржаўнасці. Аднак гэта канцэпцыя не была
абмеркавана і не была прагаласавана. Бальшавікі, які мелі ўладу ў Менску, яны разагналі з'езд узброенай сілай. Проста ўварваліся узброеныя жаўнеры першага Менскага рэвалюцыйнага палка і арыштавалі частку дэлегатаў, іншых выштурхнулі. Аднак дэлегаты не спынілі сваёй працы. Быў утвораны камітэт з'езду, легітымны камітэт з'езду, гэта паспела прагаласаваць увесь з'езд. Камітэт, ён пазней стаў выканаўчым камітэтам. Былі ўтвораны два органы. Выканаўчы камітэт як урад і рада з'езду як перад парламент. І вось гэтыя два органы, яны існавалі ў падполлі, але яны існавалі. Рэч у тым, што бальшавіцкая ўлада ў Менску пратрымалася недоўга. Бальшавікі сарвалі мірныя перамовы ў Берасці, і немцы ў лютым, 19 лютага 1918 году, яны пайшлі ў наступленне. Менавіта нямецкае наступленне і ўцёкі бальшавікоў яны стварылі вельмі цікавую сітуацыю. На 2 дні ў Менску не было ні бальшавіцкай улады, ні нямецкай улады. Што ж адбылося ў гэтыя 2 дні, мы з вами даведаемся ў час наступнай гутаркі. Дзякуй за ўвагу.